Цэлы год у першай лізе крумкачы біліся за выхад у вышэйшую лігу. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bells. А жонкі і дзеці нашых футбалістаў у гэты час заўзелі і сумавалі па сваіх героях-мужчынах. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. І, вядома, марылі часцей іх бачыць дома толькі з перамогамі. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. І ў Новы год мары спраўджваюцца. Крумкачы прыгожа выйшлі ў вышэйшую лігу, здабыўшы бліскучую перамогу ў апошнім матчы года. І вы, нашы заўзятары, верце ў мару і кожны раз загадвайце жаданне пад Новы год, і яно абавязкова спраўдзіцца, як і ў нас. Pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right. Каманда вышэйшага дывізіёна Крумкачы віншуе вас з Новым годам і калядамі. Сустрэнемся! That's the Jingle Bell